27 верасня 1941 года. Ужо ледзь-ледзь показала на світанне. Мы ішлі калоннай па 4. Пайшлі далей. Паперадзе ў мяне стаяла сцяна кустоў і ўсё, і яна пранізлівалася кулямі. Нешта рвалося непадобнае на міны, няўжо гранаты. Схапіўся і нешта небяспечнае секанула мяне па твары, і галава зазвінела меладычным мільёнам званочкаў. Прытомленасці я не траціў, і некую хвіліну-другую я стаяў на нагах. Потым падумаў, што гэта я ранены, а раз ранены, то трэба ўпасці. А як упасці, каб прыгожа, як у тэатры? Тут да мяне прыходзіць цвярозая думка, я ляжу зверху на зямлі, тут мяне можна дабіць. Трэба скаціцца з грэбня ўніз. Трапляю ў ваду, як адсюль выграбціся? Я сабраўся сіламі, выпаў з варонкі і нават устаў на ногі, і ў тую ж хвіліну бразнуўся на зямлю. На гэты раз ужо не тэатральна. Вось так прыходзіць смерць, падумаў я, і пачаў прыслухоўвацца, калі скрыпнуць дзверы, і яна пакажацца. Але дзверы не скрыпяць, я ж жывы.